Дзяржаўны тэлеканал АНТ паказаў фільм, які павінен быў дыскрэдытаваць апазіцыю. У ім распавялі пра выезд Святланы Ціханаўскай у Літву 10 жніўня 2020 года. Ніякай сенсацыі не адбылося, мяркуе палітычны аглядальнік Валер Карбалевіч. Большасць фактаў ужо былі вядомыя, а шматлікія нестыкоўкі хутчэй кампраметуюць саму ўладу. Лукашенко заяўляў, што ён вывез Ціханаўскую за мяжу і даў ёй грошы. Вывезли ее в Литву к детям. И когда она сказала, что у нее нет денег для того, чтобы там прожить, я распорядился, с госпредприятия взяли 15 тысяч и ей отдали. Але сама Святлана Ціханаўская неаднаразова заяўляла, што яе выезд быў не добраахвотным, а фактычна дэпартацыі пад канвоем. Фільм паказвае працэс перадачы грошай, але не тлумачыць, адкуль яны ўзяліся. Лукашенко казаў, што грошы ўзялі з дзяржаўнага прадпрыемства. Нават не юрысту відавочна, што тут шмат пытанняў пра юрыдычную чысціню гэтай фінансавай аперацыі ўладаў. У выніку, як адзначае Валер Карбалевіч, фільм стаў самавыкрыццём уладаў. Яны разлічвалі паказаць кампрамат на лідараў апазіцыі, але атрымалася хутчэй наадварот.